Доброе утро! Мы рады приветствовать вас на телеканале «Беларусь-4 Брест». Именно сегодня, 19 мая, необычный утренний эфир, потому что сегодня телеканал «Беларусь-4 Брест» проводит телемарафон «Дякуй, доктор». Сегодня абсолютно каждый может сказать спасибо всем медицинским работникам нашего региона. Пакуль гэта рэпетыцыя. Телемарафон «Дякуй, доктор» распачнецца заўтра раніцай на хвалях эфіра тэлеканала «Беларусь-4 Брест» адразу пасля ранішняга выпуску навін. Яшчэ да абвяшчэння афіцыйнага старта дабрачыннай тэлеакцыі шэраг прадпрыемстваў вобласці актыўна ўключыўся ў дапамогу установам аховы здароўя па ўсім рэгіёне. Пералічваюцца грашовыя сродкі, перадаецца неабходная медыцынская тэхніка і сродкі санітарнай гігіенічнай бяспекі. Усё, чым можна падтрымаць урачоў, медицинских сестер, рабочий персонал больницы, поликлиник, где ведется основная борьба за здоровье и жыццё пациентов. Телерадиокомпания «Брест» падтрымала дабрачынную инициативу и уже выказала матэрыяльную падзяку медыкам. На чарзе у тэлевізіёншчыкаў яшчэ адзін крок по дарозе агульнай справы дабрыні. Уже завтра в 7:10 мы будем в прямом эфире на протяжении 2,5 часов рассказывать о тех инициативах, которые помогают медицинским работникам Брестского региона. Абсолютно каждый наш телезритель может присоединиться и помочь или сказать спасибо доктору, конкретному человеку или всем медицинским работникам Брестской области. Вядучыя і госці тэлеканала «Беларусь-4 Брест», а таксама «Радыё Брест» у прамым эфіры раскажуць пра работу ўрачоў рэгіёна падчас пандэміі. Гледачы і слухачы змогуць даведацца аб дзяржаўнай падтрымцы і мерах па барацьбе з COVID-19, валанцёрскай і спонсарскай дапамозе установам аховы здароўя, а таксама выказаць ініцыятыву па падтрымцы медыкаў ці проста падзякаваць ім за адданую работу. Дарэчы, гэта можна зрабіць ужо зараз. Свае паведамленні дасылайце на нумар Viber +375 29 821 55 55. Паведамленні будуць прымацца сёння на працягу дня і заўтра падчас прамога эфіру. Нагадаем, што удзельнікам телемарафона на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» можа стаць кожны жадаючы і любым чынам матэрыяльна ці словамі падтрымкі сказаць «Дзякуй, доктар».